Ад прадзеда спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчыны. Аб ёй мне баіць успамін на ліпе бусел клёкатам і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. І той нудны ягнят, бляянне зоў на пастбішы і крык варонінных грамад на могілкавым кладбішы. І ў белы дзень, і ў чорна ноч я ўсцяж раблю агледзіны, ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго жывой душы, як вечны святач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандолымі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая, усяго старонкай родную.